Ну, вось на самой справе вось так выглядае карбонавы язычок, калі ён намок. І што мы можам зрабіць? Вот это дробныя капелькі, которые вот тут вот зверху, яны расцягнуты по ўсяму язычку, але калі яны назбіраюцца вялікія, то яны збіраюцца в одну вялікую капельку, і тады эта капелька сцікае к гумке. І тут з вонкавага боку гэта не страшна, але калі ось там паміж тулавам язычка і пішчыка трапляе вільгаць шмат, то яна пачынае забіваць пішчык і канал, і атрымуецца, што даўжыня пішчыка яна карацейшая. Из-за гэтага пішчык перестае строіць. Што мы можам в гэты момант зрабіць? Мы можам вот это вот просто все стерці. Вот таким вот чынам. Чумакоў кажа, што можна вуснамі сціраць, таму што вусны вельмі моцна ўпітваюць вільгаці, і сапраўды гэта працуе. Але ў нас застаецца праблема, што там з іншага боку пішчыка у нас вільгаць. І вот з гэтым трэба нешта рабіць. А што рабіць з гэтым, зараз покажу. Мы бярем пішчык, язычок, кладзем один палец на гэты язычок сверху, нібыта прыціскаючы яго к пішчыку. І вот таким вот чынам бярем эту штуковіну ў рот. І просто туды дзьмем. Але калі мы дзьмем, мы ж прыціснулі пішчык, паветра выйсці не можа. І нам трэба будзе палец трошку адпускаць. Адпускаць і націскаць. Атрымліваецца, мы таким чынам утвараем ціск унутры. Потым, калі адпускаем, ціск скідваем, яна выдзьмывае гэтыя капелькі. Потым мы зноў націскаем, утвараем ціск. І таким чынам некалькі разоў тады вся вільгаць адтуль выдзьмываецца. Выглядае так. І пры гэтым потым, калі паглядзець, ось тут вот збоку, тут, і на самім пішчыку можа з'явіцца вільгаць, і гэта якраз тая вільгаць, которая была выдута изнутры. Стараемся, каб з рота таксама вільгаць не трапляла. Пасля гэтага мы вставляем назад пішчык, і яшчэ можам граць нейкую пэўную колькасць часу. Але трэба разумець, што гэта вільгаць, которая тут, яна ўзялась тут з мешка. І атрымліваецца, што ў мешку гэта вільгаць усё роўна будзе, і час ад часу давядзецца такія штукі рабіць. Як маркер, калі у вас на пішчыку з'явілась вільгаць, это кажа пра тое, што, ну, умоўна скажем, дуда ўжо троху стамілася, назбірала вільгаці, і гэта будзе адбывацца часцей. Просто калі вы іграеце ў умовах канцэрта ці дзесьці патанцовак нейкіх, трэба просто на гэта звяртаць увагі, адчуваць, калі дуда пачынае дыстроіць, просто дасталі, пачысцілі, выдулі, вставілі назад і граем далей. А так.